Мяне вывела з раўнавагі, калі вось гэты падпалкоўнік Рудзько выхапіў аркушыны, якіх я рабіла выпіскі з рук, і потым, калі я паспрабавала іх назад забраць, калі ось ён так падхапіўся і пачаў мне рукі заламваць. Я такога не чакала, і для мяне гэта было, ну, я і расхвалявалася, і спужалася, а калі я пабачыла, што ўсім там просто шчыра пофіг, калі я выйшла дзяжурна і гэта распавяла, яна сидзела, усміхалася. Гэта быў стрэс, і я нават тады і плакала. Баялася перад Русаю. Да, гэта баюся, шчыра кажучы, хоць мне ўсе казалі, што гэта беспадстаўны страх, што на гэтым артыкуле яны не будуць рабіць перад Руса, але вось на мінулым тыдні я ўбачыла, што гэта зусім не беспадстаўна. Ну, маці, яна не вельмі згодна з тым, што я з гэтым займаюся. Баіцца, што калі-небудзь гэта яшчэ да чаго-небудзь больш сур'ёзнага прыведзе, яна так не вельмі ўнікае ўсе гэтыя справы, але перажывае. Муж разумее, што сам можа мець праблемы і на працы, і могуць вынесці тэхніку, а гэта ёсць ягоная праца, але ён мяне вельмі падтрымлівае і кажа, што, ну, нельга ўзяць, папросту замаўчаць. Яшчэ вельмі непрыемна, так вельмі на мне адбілася, гэта калі пачалі вас пісаць усялякія паклёпы ў інтэрнэце. Калі я зразумела, што яны нейкім чынам адсочваюць і перапіску маю ў Фейсбуку, і зразумела, што маё жыццё як пад мікраскопам. Вось гэта было самае такое страшнае ў гэтай сітуацыі, калі, ну, не тое, каб я зламалася, не, але скажу, што, ну, некалькі дзён хацелася проста знікнуць з гэтай краіны. Што датычыцца суду, ну так, непрыемна, але атрымліваю шмат падтрымкі, і таму зараз магу сказаць, што вся дэпрэсія ўжо перажытая, ўсё скончылася, настроі добры, я упэўнена ў тым, што раблю, я нічога не парушала, я толькі бачу, як парушаюць яны, як проста ў вочы хлусіць суд, як прыдумваюць тое, чаго не было міліцыянты, ну, чаго я тут буду баяцца.